Павел, біскуп, слуга слугаў Божых, з айцамі Святога Сабору на вечную памяць. Дэкрэт пра служэнне і жыццё прэзбітэраў. Presbyterorum Ordinis. Уступ. Ужо шмат разоў дадзены Святы Сабор нагадваў усім пра высокую годнасць стану прэзбітэраў у касцёле. Аднак, паколькі ў аднаўленні Хрыстовага касцёла гэтаму стану адводзіцца вельмі важная і ўсё больш складаная роля, пажадана больш шырока і грунтоўна разгледзець пытанне пра прэзбітэраў. Тое, пра што тут гаворыцца, датычыць усіх прэзбітэраў, асабліва тых, хто займаецца пастырствам. Адносна прэзбітэраў-манахаў трэба ўнесці адпаведныя змены. Праз пасвячэнне і місію, атрыманую ад біскупаў, прэзбітэры прызначаюцца на служэнне Хрысту, настаўніку, святару і каралю, і ўдзельнічаюць у яго паслузе, дзякуючы якой касцёл тут, на зямлі, няспынна ўзрастае, як народ Божы, цела Хрыста і святыня Духа Святога. Таму, каб больш плённа падтрымаць іх служэнне і каб іх жыццё ў часам вельмі зменлівых агульначалавечых і пастырскіх умовах ахапіць большым клопатам, дадзены Святы Сабор заяўляе і пастанаўляе наступнае. Раздзел 1. Прэзбітэрат у місіі касцёла. Пан Езус, якога Айцец асвяціў і паслаў у свет, усё сваё містычнае цела робіць удзельнікам таго намашчэння духам, якое ён прыняў, бо ў ім усе вернікі становяцца святым і каралеўскім святарствам, прыносяць духоўныя ахвяры Богу праз Езуса Хрыста і абвяшчаюць цноты таго, хто паклікаў іх з цемры ў цудоўнае сваё святло. Такім чынам, няма ніводнага члена, які б не ўдзельнічаў у місіі ўсяго цела, але кожны павінен свяціць у сваім сэрцы Езуса і духам прароцтва сведчыць пра яго. Каб вернікі з'ядналіся ў адно цела, у якім не ўсе часткі выконваюць тыя самыя функцыі, той самы Пан устанавіў некаторых з іх слугамі, каб яны ў выніку пасвячэння мелі ў супольнасці вернікаў святую ўладу, прыносіць ахвяру і адпускаць грахі, а таксама публічна здзяйсняць ад імя Хрыста і дзеля людзей святарскую паслугу. Таму Хрыстус, паслаўшы апосталаў, так як і сам быў пасланы Айцом, праз гэтых жа апосталаў зрабіў удзельнікамі свайго пасвячэння і місіі іхніх наступнікаў, біскупаў. Цяжар іх паслугі ў ступені падпарадкавання быў даручаны прэзбітэрам, каб яны, атрымаўшы прэзбітэрскае пасвячэнне, былі супрацоўнікамі біскупскага стану дзеля належнага выканання даверанай Хрыстом апостальскай місіі. Служэнне прэзбітэраў, цесна звязанае з біскупскім станам, спалучана з уладай, на моцы якой сам Хрыстос будуе сваё цела, асвячае яго і ім кіруе. Таму святарства прэзбітэраў, якое прадугледжвае сакраменты хрысціянскага ўтаямнічання, удзяляецца, аднак, праз спецыяльны сакрамент, у выніку якога прэзбітэры праз намашчэнне Духам Святым пазначаюцца асаблівай пячаткай і настолькі прыпадабняюцца да Хрыста святара, што могуць дзейнічаць як намеснікі Хрыста галавы. Паколькі прэзбітэры ўдзельнічаюць у паслузе апосталаў, ад Бога ім удзяляецца ласка быць слугамі Езуса Хрыста сярод людзей, выконваючы святую паслугу Евангелля, каб была прынята ахвяра народаў, асвячаная ў Духу Святым. Праз апостальскае абвяшчэнне Евангелля склікаецца і збіраецца народ Божы, каб усе, хто належыць да гэтага народу і асвячаны Духам Святым, ахвяравалі саміх сябе на ахвяру жывую, святую, прыемную Богу. Праз паслугу прэзбітэраў духоўная ахвяра вернікаў становіцца дасканалай у яднанні з ахвярай Хрыста, адзінага пасрэдніка. Гэтая ахвяра складаецца бяскроўна і сакраментальна ў Еўхарыстыі рукамі прэзбітэраў ад імя ўсяго касцёла, аж да часу прыйсця самога Пана. Да гэтага скіравана і ў гэтым знаходзіць сваю поўню паслуга прэзбітэраў. Іх служэнне, якое распачынаецца з абвяшчэння Евангелля, чэрпае сваю сілу і моц з ахвяры Хрыста і імкнецца да таго, каб уся гэтая адкупленая дзяржава, гэта значыць сход і супольнасць святых,
Як паўсюдная ахвяра была ахвяравана Богу найвышэйшым святаром, які праз муку ахвяраваў самога сябе за нас, каб мы сталіся целам такой вялікай галавы. Таму мэтай, да якой імкнуцца прэзбітары ў сваім служэнні і жыцці, гэта хвала Богу Айцу, якая ўзносіцца ў Хрысце. Гэтая хвала заключаецца ў тым, што людзі свядома, дабравольна і з удзячнасцю прымаюць справу Божую, здзейсненую ў Хрысце, і сведчаць аб ёй усім сваім жыццём. Прэзбітары ці то праз малітву і адарацыю, ці то праз абвяшчэнне слова, ці праз прынашэнне эўхарыстычнай ахвяры і ўдзяленне іншых сакраментаў, або таксама праз выкананне іншых паслуг для людзей, прычыняюцца адначасова да памнажэння хвалы Божай і ўзросту Божага жыцця ў людзях. Усё гэта вынікае з пасхальнай ахвяры Хрыста і здзяйсняецца ў хвалебным прыйсці таго ж Пана, калі Ён сам перадасць валадарства Богу і Айцу. Прэзбітары, узятыя ад людзей і ўстаноўленыя для людзей у справах, якія вядуць да Бога, каб прыносіць дары і ахвяры за грахі, жывуць сярод іншых людзей як браты сярод братоў. Таксама і Пан Езус, Сын Божы, чалавек, пасланы Айцом да людзей, жыў сярод нас і жадаў ва ўсім прыпадобніцца да братоў, акрамя граху. Ужо святыя апосталы наследавалі яго, а святы Павел, настаўнік язычнікаў, выбраны дзеля дабравесця Божага, сведчыць, што стаў усім для ўсіх, каб збавіць усіх. Прэзбітары новага запавету праз сваё пакліканне і пасвячэнне вылучаюцца пэўным чынам з народу Божага, аднак не з мэтаю адасобіцца ад яго або ад якога-небудзь чалавека, але каб цалкам прысвяціць сябе справе, да якой кліча іх Пан. Яны не маглі б быць слугамі Хрыста, калі б не былі сведкамі і распарадчыкамі іншага, незямнога жыцця. Не змаглі б таксама служыць людзям, калі б аддзяліліся ад іх жыцця і яго ўмоў. Сама іх паслуга патрабуе асаблівым чынам, каб яны не прыпадабняліся да гэтага свету, аднак у той жа час патрабуе, каб на гэтым свеце яны жылі сярод людзей, і як добрыя пастыры ведалі сваіх авечак і імкнуліся прывесці таксама тых, хто не належыць да іх аўчарні, каб яны пачулі голас Хрыста, і каб настала адна аўчарня і адзін пастыр. У дасягненні гэтага ім вельмі дапамогуць цноты, якія справядліва маюць прызнанне ў чалавечым грамадстве. Добразычлівасць, шчырасць, духоўная моц і сталасць, няспынны клопат пра справядлівасць, выхаванасць і іншыя рысы, пра якія ўзгадвае апостол Павел. Нарэшце, браты, што ёсць праўдзівае, што годнае, што справядлівае, што беззаганнае, што ласкавае, што хвалебнае, калі гэта нейкая цнота або нешта годнае пахвалы, пра гэта думайце. Раздзел 2. Паслуга прэзбітараў. Абавязкі прэзбітараў. Народ Божы яднаецца найперш словам жывога Бога, якое ўсе справядліва жадаюць пачуць з вуснаў святароў. Паколькі ніхто не можа быць збаўлены, калі спачатку не паверыць, то прэзбітары, як супрацоўнікі біскупаў, павінны ў першую чаргу прапаведаваць усім Божае Евангелле. Каб, здзяйсняючы наказ Пана, ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле ўсякаму стварэнню, яны стваралі і памнажалі народ Божы. Бо збаўчае слова нараджае ў сэрцах няверуючых веру, а ў сэрцах веруючых яе развівае. Дзякуючы веры ўзнікае і ўзрастае супольнасць вернікаў, паводле слова апостала, вера ад пачутага, а пачутае ад слова Христовага. Таму прэзбітары з'яўляюцца даўжнікамі ўсіх. Яны павінны несці ўсім праўду Евангелля, якую маюць у Пану. Таму ці жывуць яны праведна сярод язычнікаў, каб прывесці іх да праслаўлення Бога, ці абвяшчаюць адкрыта няверуючым Христовую таямніцу, ці праводзяць хрысціянскую катэхізацыю або тлумачаць вучэнне Касцёла, бо імкнуцца даследаваць праблемы сваёй эпохі ў Христовым святле. Яны заўсёды павінны вучыць не сваёй мудрасці, але Божаму Слову, настойліва заахвочваючы ўсіх да навяртання і святасці. Каб святарскае прапаведаванне, якое ў сучасных умовах становіцца часта цяжкай справай, больш узрушыла розумы слухачоў, яно не павінна абмяжоўвацца агульным і абстрактным раз'ясненнем Божага Слова.
але павінна дастасоўваць адвечную праўду Евангелля да канкрэтных умоў жыцця. Такім чынам, паслуга слова здзяйсняецца розным чынам паводле розных патрэб слухачоў і разнастайных харызмаў прапаведнікаў. У нехрысціянскіх краінах або групах людзі прыходзяць да веры і сакраментаў збаўлення праз абвяшчэнне Евангелля. У самой жа супольнасці хрысціянаў, асабліва для тых, хто, як здаецца, не вельмі разумее або не верыць у тое, што практыкуе, абвяшчэнне слова неабходна для самой паслугі сакраментаў, бо яны з'яўляюцца сакраментамі веры, якая нараджаецца са слова і ім жывіцца. Асабліва гэта адносіцца да літургіі слова ў цэлебрацыі святой імшы, якая цесна яднае ў сабе абвяшчэнне смерці і ўваскрасення Пана, адказ народу, які слухае, і саму ахвяру, праз якую Хрыстус умацаваў новы запавет у сваёй крыві, і да якой вернікі далучаюцца праз малітву і прыняцце сакраменту. Бог, адзіны святы і адзіны асвяціцель, хацеў набыць сабе людзей як супрацоўнікаў і памочнікаў, каб яны пакорна служылі справе асвячэння. Таму прэзбітэраў кансакруе Бог праз паслугу біскупа, каб яны, стаўшы адмысловым чынам удзельнікамі хрыстовага святарства, у цэлебрацыі сакральных дзеянняў удзельнічалі як слугі таго, хто ў літургіі пастаянна выконвае для нас сваю святарскую ўладу праз свайго духа. Праз хрост яны уводзяць людзей у склад Божага народу. Праз сакрамент пакаяння яднаюць грэшнікаў з Богам і касцёлам. Праз намашчэнне хворых умацоўваюць церпячых. І перш за ўсё, праз цэлебрацыю святой імшы сакраментальна прыносяць ахвяру Хрыста. У выкананні ўсіх сакраментаў, як у часы ранняга касцёла сведчыў святы Ігнацый мучанік, прэзбітары ў многіх адносінах іерархічна звязаны з біскупам і таму робяць яго як бы прысутным у кожнай супольнасці вернікаў. Іншыя сакраменты, як і ўсе касцёльныя паслугі і справы апостальства, цесна звязаны са святой Эўхарыстыяй і скіраваны да яе. Бо ў найсвяцейшай Эўхарыстыі змяшчаецца ўсё духоўнае багацце касцёла, а менавіта сам Хрыстус, наша Пасха і жывы хлеб, які праз сваё цела, ажыўленае Духам Святым і жыватворнае, дае жыццё людзям, запрашаючы іх і ведучы такім чынам да ахвяравання разам з ім саміх сябе, сваёй працы і ўсіх створаных рэчаў. Таму Эўхарыстыя з'яўляецца крыніцай і вяршыняй усёй евангелізацыі. Катэхуменаў паступова прывучаюць да ўдзелу ва Эўхарыстыі, а вернікі, пазначаныя ўжо знакам святога хросту і канфірмацыі, цалкам далучаюцца да Хрыстовага цела праз прыняцце Эўхарыстыі. Эўхарыстычная гасціна з'яўляецца такім чынам асяродкам сходу вернікаў, якім кіруе прэзбітар. Таму прэзбітары вучаць вернікаў прыносіць Богу айцу ў ахвяры імшы боскую жертву і разам з ёй ахвяруюць сваё жыццё. У духу Хрыста пастыра вучаць іх са скрушаным сэрцам вызнаваць свае грахі перад касцёлам у сакраменце пакаяння, каб зняў дзень штораз больш вяртацца да Бога, памятаючы яго словы: «Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Вучаць іх таксама так удзельнічаць у цэлебрацыі святой літургіі, каб праз яе дасягнуць шчырай малітвы. Яны вядуць іх да практыкавання на працягу ўсяго жыцця штораз больш дасканалага духу малітвы паводле ласкі і патрэб кожнага і заахвочваюць усіх выконваць абавязкі ўласнага стану, а больш здольных заахвочваюць да практыкавання евангельскіх парад такім спосабам, які ім адпавядае. Яны настаўляюць таксама вернікаў, каб яны маглі спяваць Пану ў сваіх сэрцах духоўныя гімны і песні, узносячы за ўсё падзяку Богу і айцу у імя Пана нашага Езуса Хрыста. Хвалу і падзяку, якія ўзносяцца падчас цэлебрацыі Эўхарыстыі, прэзбітары пашыраюць на розныя поры дня, чытаючы літургію гадзіну, у якой ад імя касцёла яны моляцца да Бога за ўвесь даручаны ім народ, а нават за ўвесь свет. Дом малітвы, дзе цэлебруецца і захоўваецца найсвяцейшая Эўхарыстыя, і дзе збіраюцца вернікі, дзе ўшаноўваецца прысутнасць Божага Сына, нашага Збаўцы, які ахвяраваў сябе за нас на ахвярніку дзеля дапамогі і суцяшэння вернікаў, павінен быць добра ўладкаваным і прыстасаваным для малітвы і святых урачыстасцяў. У ім пастыры і вернікі запрашаюцца з удзячнасцю адказваць на дар таго,
хто праз сваю чалавечую натуру няспынна вылівае сваё боскае жыццё на часткі свайго цела. Прэзбітары павінны клапаціцца пра належнае падтрыманне літургічных ведаў і ўмення, каб праз літургічную паслугу даручаныя ім хрысціянскія супольнасці з кожным днём штораз лепш праслаўлялі Бога, Айца і Сына і Духа Святога. Прэзбітары, выконваючы ў межах сваіх функцый уладу Хрыста, галавы і пастыра, збіраюць ад імя біскупа Божую сям'ю, ажыўленую братнім адзінствам, і вядуць яе праз Хрыста ў духу да Бога Айца. Для выканання гэтай паслугі, як і для іншых прэзбітарскіх заданняў, ім удзяляецца духоўная ўлада, якая дадзена для будавання. У гэтым будаванні касцёла прэзбітары павінны абыходзіцца з усімі з надзвычайнай дабрынёй па прыкладзе Пана. Яны не павінны дагаджаць людзям, але павінны паступаць з імі згодна з патрабаваннямі хрысціянскага вучэння і жыцця, вучыць іх і настаўляць, як наймілейшых сыноў, паводле слова апостала. Прапаведуй слова, будзь настойлівы ў спрыяльны і неспрыяльны час, аспрэчвай, папраўляй, заахвочвай з усёй цярплівасцю ў навучанні. Святары, як настаўнікі ў веры, павінны асабіста ці праз іншых клапаціцца, каб кожны вернік у Духу Святым развіваў сваё пакліканне згодна з Евангелем, шчырую і дзейсную любоў і свабоду, да якой Хрыстус нас вызваліў. Няшмат дадуць цырымоніі, нават самыя прыгожыя або квітнеючыя таварыствы, калі яны не скіраваны на выхаванне людзей і на дасягненне хрысціянскай сталасці. Прэзбітары павінны ім дапамагаць у іх удасканаленні, каб яны распазналі, якая ёсць воля Божая і чаго патрабуе парадак рэчаў у кожным выпадку, значным ці не. Трэба таксама вучыць, каб хрысціяне не жылі толькі для сябе, але паводле патрабаванняў новага наказу любові, каб служылі адно аднаму, кожны паводле атрыманай ласкі, каб такім чынам усе па-хрысціянску выконвалі свае абавязкі ў чалавечай супольнасці. Хоць прэзбітары з'яўляюцца даўжнікамі ўсіх, аднак асаблівым чынам ім даручаны бедныя і слабыя, з якімі сам Пан быў цесна з'яднаны, і евангелізацыя якіх з'яўляецца знакам месіянскай справы. Асаблівым клопатам трэба ахапіць моладзь, а таксама сужэнцаў і бацькоў. Пажадана, каб яны аб'ядноўваліся ў таварыствы дзеля ўзаемнай дапамогі, каб у жыцці, часта цяжкім, ім было лягчэй у большай паўнаце паступаць па-хрысціянску. Няхай прэзбітары памятаюць, што ўсе кансакраваныя асобы, мужчыны і жанчыны, складаюць найбольш хвалебную частку ў доме Пана. Таму вартыя асаблівага клопату пра іх духоўны ўзрост дзеля дабра ўсяго касцёла. Нарэшце, яны найбольш павінны клапаціцца пра хворых і паміраючых, наведваючы іх і падтрымліваючы ў Пану. Аднак пастырскае служэнне не абмяжоўваецца клопатам пра кожнага асобнага верніка, але скіравана на будаванне праўдзівай хрысціянскай супольнасці. Каб дух супольнасці мог адпаведна фарміравацца, ён павінен ахапіць не толькі мясцовы касцёл, але і паўсюдны. Мясцовая супольнасць не можа клапаціцца толькі пра сваіх вернікаў, але напоўненая місійным духам павінна рыхтаваць для ўсіх людзей шлях да Хрыста. Асабліва яна павінна клапаціцца пра катэхуменаў і неафітаў, якіх трэба паступова выхоўваць да пазнання і рэалізацыі хрысціянскага жыцця. Немагчыма стварыць ніводнай хрысціянскай супольнасці, калі яна не мае кораня і асноў у цэлебрацыі Найсвяцейшай Еўхарыстыі. Таму з яе трэба распачаць усялякае выхаванне духу супольнасці. Каб цэлебрацыя Еўхарыстыі была сапраўднай і поўнай, яна павінна весці да розных спраў міласэрнасці і ўзаемнай дапамогі, а таксама да місійнай дзейнасці і розных форм хрысціянскага сведчання. Акрамя гэтага, эклезіяльная супольнасць праз любоў, малітву, прыклад і справы пакаяння выконвае праўдзівую мацярынскую функцыю адносна душ, якія трэба давесці да Хрыста. Яна сама з'яўляецца дзейснай прыладай, дзякуючы якой няверуючым паказваецца або адкрываецца шлях да Хрыста і яго касцёла, і дзякуючы якой таксама вернікі заахвочваюцца, умацоўваюцца і падтрымліваюцца ў духоўнай барацьбе. У будаванні хрысціянскай супольнасці прэзбітары ніколі не павінны служыць нейкай ідэалогіі ці чалавечай партыі,
але як прапаведнікі Евангелія і пастыры касцёла яны павінны прыкладваць свае намаганні для духоўнага ўзрастання Хрыстовага цела. Адносіны прэзбітараў да іншых людзей. Усе прэзбітары разам з біскупамі удзельнічаюць у адным і тым жа святарстве і паслузе Хрыста. Таму сама еднасць кансекрацыі і місіі патрабуе ад іх іерархічнай лучнасці са станам біскупаў, якая найлепш выяўляецца падчас літургічнай канцэлібрацыі, і якую яны вызнаюць, калі з'яднаныя з біскупамі здзяйсняюць еўхарыстычную гасціну. Таму біскупы з прычыны ўдзеленага прэзбітарам у сакраменце пасвячэння дару Духа Святога маюць іх за неабходных памочнікаў і дарадчыкаў у паслузе і абавязку навучання, асвячэння і кіравання Божым народам. Гэта выразна сцвярджаецца ўжо са старажытных часоў касцёла ў літургічных тэкстах, у якіх узносіцца ўрачыстая просьба да Бога аб спасланні на кандыдатаў прэзбітары духа, ласкі і парады, каб падтрымліваць і кіраваць народам з чыстым сэрцам, як дух Маісея на пустыні ахапіў розумы 70 разважлівых мужоў, з дапамогай якіх ён з лёгкасцю кіраваў вялікім мноствам людзей. Таму з прычыны гэтай супольнасці ў тым самым святарстве і паслузе няхай біскупы лічаць прэзбітараў сваімі братамі і сябрамі і па меры магчымасцяў клапоцяцца пра іх дабро, перадусім духоўнае, а таксама матэрыяльнае. Бо на біскупаў складзена асабліва цяжкая адказнасць за святасць сваіх святароў. Таму яны павінны старанна клапаціцца пра сталую фармацыю сваіх прэзбітараў. Няхай ахвотна іх слухаюць, а таксама няхай пытаюцца парады і размаўляюць з імі пра тое, што датычыць патрэб пастырскай працы і дабра дыяцэзіі. Каб гэтага дасягнуць адпаведна да сучасных акалічнасцяў і патрэб у форме і паводле юрыдычна вызначаных нормаў, яны павінны мець раду, гэта значыць сенат святароў, якія прадстаўляюць усіх прэзбітараў, каб плённа падтрымліваць біскупа сваімі парадамі у кіраўніцтве дыяцэзіяй. Прэзбітары, памятаючы пра паўнату сакраменту пасвячэння, якую маюць біскупы, няхай шануюць у іх уладу Хрыста, найвышэйшага пастыра. Таму няхай з'яднаюцца вакол свайго біскупа ў шчырай любові і паслухмянасці. Гэтая святарская паслухмянасць, напоўненая духам супрацоўніцтва, абапіраецца на ўдзел у біскупскім служэнні, якое перадаецца прэзбітарам праз сакрамент пасвячэння і кананічную місію. Еднасць прэзбітараў з біскупамі яшчэ больш патрэбна ў наш час, бо сёння па розных прычынах апостальская дзейнасць павінна не толькі набываць розныя формы, але таксама выходзіць па-за межы адной парафіі або дыяцэзіі. Таму ніводзін прэзбітар не можа асобна і адзін выканаць у поўні сваю місію, але толькі разам з іншымі прэзбітарамі пад кіраўніцтвам тых, хто стаіць на чале касцёла. Усе прэзбітары, устаноўленыя праз сакрамент пасвячэння, звязаны паміж сабою вельмі цесным сакраментальным вузлом братэрства. Пры гэтым, асабліва ў дыяцэзіі, якой аддана служаць пад кіраўніцтвам свайго біскупа, яны ствараюць адзін прэзбітэрый. Хоць маюць розныя абавязкі, аднак выконваюць для людзей адну святарскую паслугу. Усе прэзбітары пасланыя для таго, каб супрацоўнічаць у той самай справе, ці то выконваючы паслугу ў парафіі або па-за ёй, ці займаючыся навуковай дзейнасцю або выкладаннем, ці нават фізічна працуючы і падзяляючы лёс саміх працаўнікоў, калі кампетэнтная ўлада палічыць гэта мэтазгодным, ці нарэшце выконваючы іншыя апостальскія справы або накіраваныя на апостальства. Усе, аднак, імкнуцца да аднаго, а менавіта да будавання Хрыстовага цела, якое асабліва ў наш час патрабуе розных паслуг і новых дастасаванняў. Таму вельмі важна, каб усе прэзбітары, як дыяцэзіяльныя, так і законныя, узаемна дапамагалі адзін аднаму і заўсёды былі супрацоўнікамі праўды. Таму кожны звязаны з іншымі членамі таго ж прэзбітэрыя асаблівымі повязямі апостальскай любові, паслугі і братэрства. Ужо са старажытных часоў гэта было літургічна адзначана, калі прэзбітары, стоячы разам з біскупам, які ўдзяляе пасвячэнне, запрашаюцца да ўскладання рук на новавыбраных і калі аднадушна канцэлібруюць найсвяцейшую Еўхарыстыю. Паасобныя прэзбітары яднаюцца са сваімі сабратамі повяззю любові, малітвы і усялякага супрацоўніцтва, дзякуючы чаму выяўляецца тая еднасць,
у якой Хрыстус хацеў, каб яго вызнаўцы былі цалкам з'яднаныя, каб свет пазнаў, што сын быў пасланы айцом. З гэтай прычыны старэйшыя ўзростам няхай прымаюць малодшых як сапраўдных братоў і падтрымліваюць іх у першых кроках і цяжкасцях служэння. А таксама няхай імкнуцца зразумець іх спосаб мыслення, хоць ён і адрозны ад іхняга. Няхай спагадліва падтрымліваюць іх ініцыятыву. Малодшыя таксама няхай шануюць узрост і вопыт старэйшых, раяцца з імі ў справах, якія датычаць пастырства, і ахвотна з імі супрацоўнічаюць. Кіруючыся духам братэрства, няхай прэзбітары не забываюць пра гасціннасць, няхай практыкуюць дабрачыннасць і дзеляцца дабротамі, клапоцячыся перадусім пра хворых, засмучаных, абцяжараных празмернай працай, самотных, выгнаннікаў, а таксама пра тых, каго пераследуюць. Няхай таксама ахвотна і з радасцю сустракаюцца для адпачынку, памятаючы пра словы, якімі сам Пан заахвочваў спрацаваных апосталаў: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце». Больш за тое, каб прэзбітары, клапоцячыся пра духоўнае і інтэлектуальнае жыццё, мелі ўзаемную дапамогу, каб лепш маглі супрацоўнічаць у паслузе і каб пазбеглі небяспек, што нясе самотнасць, няхай трымаюцца пэўнага спосабу супольнага жыцця або пэўнай супольнасці, якая можа мець шмат форм паводле розных асабістых ці пастырскіх патрэб, а менавіта супольнае жыллё, дзе гэта магчыма, або супольны пасілак, або прынамсі частыя перыядычныя сустрэчы. Трэба таксама высока цаніць і старанна падтрымліваць таварыствы, якія на падставе прызнаных кампетэнтнымі касцёльнымі ўладамі статутаў, дзякуючы належнаму і адпаведным чынам зацверджанаму распарадку жыцця і братняй дапамозе, выхоўваюць святасць святароў у выкананні паслуг і такім чынам імкнуцца служыць усяму стану прэзбітараў. Нарэшце, з прычыны той жа супольнасці ў святарстве, няхай прэзбітары ведаюць, што яны маюць асаблівыя абавязацельствы адносна тых, хто мае нейкія цяжкасці. Таму няхай спяшаюцца да іх з дапамогай, а калі ўзнікне неабходнасць, няхай таксама далікатна іх настаўляюць. А да тых, хто ў чым-небудзь правініўся, няхай заўсёды адносяцца з братняй любоўю і зразуменнем, няспынна молячыся за іх да Бога і застаючыся надалей для іх сапраўднымі братамі і сябрамі. Хоць святары новага запавету ў выніку сакраменту пасвячэння выконваюць сярод народу і для Божага народу вельмі ўзнёслую і неабходную функцыю айцоў і настаўнікаў, аднак разам з усімі хрысціянамі яны з'яўляюцца вучнямі Пана і ўдзельнікамі яго валадарства, дзякуючы ласцы Бога, які іх кліча. Бо для ўсіх адроджаных у вадзе хросту прэзбітары з'яўляюцца братамі сярод братоў, як члены аднаго і таго ж хрыстовага цела, будаванне якога даручана ўсім. Таму прэзбітары павінны кіраваць супольнасцю, каб, не шукаючы свайго, але таго, што належыць Езусу Хрысту, супрацоўнічаць са свецкімі вернікамі і паводзіць сябе сярод іх на ўзор настаўніка, які прыйшоў не для таго, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё дзеля адкуплення многіх. Няхай прэзбітары шчыра прызнаюць і падтрымліваюць годнасць свецкіх і адпаведна ім удзел у місіі касцёла. Няхай таксама шчыра шануюць справядлівую свабоду, на якую ўсе маюць права ў зямной дзяржаве. Няхай ахвотна выслухоўваюць свецкіх, па-братэрска ўлічваюць іх пажаданні і прызнаюць іх вопыт і кампетэнцыю ў розных сферах чалавечай дзейнасці, каб разам з імі маглі распазнаць знакі часу. Выпрабоўваючы духаў ці яны ад Бога, няхай у духу веры адкрываюць разнастайныя харызмы свецкіх, самыя сціплыя і самыя ўзнёслыя. Няхай з радасцю іх прызнаюць і клапатліва падтрымліваюць. Сярод іншых Божых дароў, багацце якіх знаходзіцца сярод вернікаў, асабліва трэба падтрымліваць тыя, якія заахвочваюць многіх да больш дасканалага духоўнага жыцця. Няхай таксама з даверам даручаюць свецкім заданні дзеля служэння касцёлу, пакідаючы ім свабоду і поле для дзейнасці, адпаведна заахвочваючы іх, каб яны распачыналі таксама розныя працы з уласнай ініцыятывы. Урэшце, прэзбітары ўстаноўлены сярод свецкіх, каб весці ўсіх да еднасці ў любові, каб усе любілі адно аднаго братняй любоўю, апярэджвалі адзін аднаго ў ветлівасці. Таму іх заданне ўзгадняць розныя погляды, каб у супольнасці вернікаў ніхто не адчуваў сябе чужым.
Яны з'яўляюцца абаронцамі агульнага дабра, пра якое клапоцяцца ад імя біскупа, і адначасова адданымі абаронцамі праўды, каб вернікі не ішлі за ўсялякім павевам вучэння. Іх асабліваму клопату даручаны тыя, хто ўжо не прыступае да сакраментаў, або нават адышоў ад веры. Няхай прэзбітары, як добрыя пастыры, не забываюць пра іх. Захоўваючы прадпісанні наконт экуменізму, няхай не забываюць пра братоў, якія не маюць поўнай эклезіяльнай еднасці з намі. Нарэшце, няхай лічаць даручанымі іх клопату ўсіх, хто не прызнае Хрыста сваім збаўцам. Самі ж хрысціяне няхай усведамляюць свой абавязак перад сваімі прэзбітарамі і таму няхай адносяцца да іх сваіх пастыраў і айцоў з сыноўскай любоўю. Падзяляючы іх клопаты, няхай малітвай і чынам дапамагаюць сваім прэзбітарам, каб яны маглі лепш пераадольваць перашкоды і больш плённа выконваць свае заданні. Размеркаванне прэзбітараў і пакліканне да святарства. Духоўны дар, атрыманы прэзбітарамі ў сакраменце пасвячэння, рыхтуе іх не толькі да пэўнай абмежаванай і вузкай місіі, але да самай шырокай і паўсюднай місіі збаўлення аж да межаў зямлі. Бо кожная святарская паслуга ўдзельнічае ў гэтай паўсюднай місіі, якую Хрыстус даручыў апосталам. Хрыстовае святарства, удзельнікамі якога справядліва сталі прэзбітары, па неабходнасці скіравана да ўсіх народаў і эпох і не абмежавана ніякімі перашкодамі крыві, нацыянальнай прыналежнасці або ўзросту, як гэта таямнічым чынам прадстаўлена ў асобе Мельхізедека. Няхай прэзбітары памятаюць, што яны павінны клапаціцца пра ўсе касцёлы. Таму прэзбітары тых дыяцэзій, якія маюць больш пакліканняў да святарства, няхай ахвотна з дазволу або па заахвочванню свайго ардынарыя выконваюць сваё служэнне ў краінах, на місіях або ва ўстановах, дзе не хапае духавенства. Нормы інкардынацыі і эскардынацыі трэба перагледзець так, каб гэтае старажытнае прадпісанне, застаючыся непарушным, лепш адпавядала сучасным пастырскім патрэбам. Там, дзе гэтага патрабуе апостальства, трэба садзейнічаць не толькі лепшаму размеркаванню прэзбітараў адносна іх служэння, але таксама ажыццяўленню спецыяльных пастырскіх спраў на карысць розных грамадскіх груп у пэўнай краіне або народзе, або ў нейкай частцы свету. Для гэтай мэты можа быць карысным стварэнне міжнародных семінарый, асобных дыяцэзій або персанальных прэлатур і іншых падобных інстытутаў, да якіх дзеля дабра ўсяго касцёла могуць быць прызначаны або інкардынаваныя прэзбітары, адпаведна ўстаноўленым для кожнага чынам і заўсёды з захаваннем правоў мясцовага ардынарыя. Аднак па магчымасці нельга высылаць прэзбітараў па аднаму ў новыя краіны, асабліва калі яны яшчэ не ведаюць дастаткова мовы і звычаяў, але па прыкладзе вучняў Хрыста па двое або трое, каб такім чынам яны маглі сабе ўзаемна дапамагаць. Асабліва трэба паклапаціцца пра іх духоўнае жыццё, а таксама пра іх фізічнае і псіхічнае здароўе. Наколькі гэта магчыма, трэба падрыхтаваць ім месца і ўмовы працы паводле асабістых здольнасцяў кожнага з іх. Разам з тым, вельмі важна, каб тыя, хто адпраўляецца ў новую для іх краіну, імкнуліся добра ведаць не толькі мясцовую мову, але таксама асаблівыя псіхалагічныя і грамадскія рысы таго народу, якому ў пакоры хочуць служыць, яднаючыся з ім вельмі цесна, каб такім чынам наследаваць прыклад апостала Паўла, які мог сказаць пра сябе: «Будучы вольным ад усіх, я стаў нявольнікам усіх, каб здабыць яшчэ больш. Я стаў габрэем для габрэяў, каб здабыць габрэяў». Пастыр і біскуп нашых душ так заснаваў свой касцёл, каб народ, які ён выбраў і набыў сваёй крывёю, заўсёды і да канца вякоў абавязкова меў сваіх святароў, каб хрысціяне ніколі не былі як авечкі без пастыра. Прызнаючы гэтую волю Хрыста, апосталы пад натхненнем Духа Святога лічылі сваім абавязкам выбіраць распарадчыкаў, якія будуць здольныя навучаць таксама іншых. Гэты абавязак належыць да самай святарскай місіі, праз якой прэзбітар удзельнічае ў клопаце ўсяго касцёла, каб тут на зямлі заўсёды хапала працаўнікоў сярод Божага народу. Аднак паколькі стырнавы карабля і падарожнікі імкнуцца да адной мэты, таму трэба вучыць увесь хрысціянскі народ пра яго абавязак разнастайнага супрацоўніцтва, праз пасрэдніцтва стараннай малітвы, а таксама іншымі спосабамі, даступнымі яму.
каб касцёл заўсёды меў святароў, неабходных для выканання яго боскай місіі. Таму няхай прэзбітары найперш імкнуцца праз паслугу слова і сведчання ўласным жыццём выразна паказваць вернікам дух служэння і сапраўднай пасхальнай радасці, перавагу неабходнасць святарства, а тых малодшых ці старэйшых, якіх разважліва палічылі б здольнымі да такога вялікага служэння, няхай падтрымліваюць, не шкадуючы ніякага клопату і працы, каб яны маглі адпаведна падрыхтавацца, а пазней з захаваннем іх поўнай знешняй і ўнутранай свабоды маглі быць пакліканы біскупамі. Для дасягнення гэтай мэты вельмі карысным з'яўляецца уважлівае і мудрае духоўнае кіраўніцтва. Бацькі, настаўнікі і ўсе тыя, хто нейкім чынам займаецца выхаваннем падлеткаў і моладзі, павінны так іх выхоўваць, каб, ведаючы клопат пана пра свой статак і бачачы патрэбы касцёла, яны былі гатовыя велікадушна адказаць пану, які іх кліча разам з прарокам: «Вось я, пашлі мяне». Гэты голас пана, які кліча, ні ў якім разе нельга чакаць так, быццам бы ён павінен дайсці да вышэй будучага прэзбітара нейкім незвычайным чынам. Яго трэба распазнаць і пачуць менавіта ў знаках, праз якія Божая воля адкрываецца штодня разважлівым хрысціянам. Над гэтымі знакамі прэзбітары павінны старанна разважаць. Таму ім даручаецца асаблівым чынам дыяцэзіяльная і нацыянальная справа пакліканню. У казаннях, катэхезе, перыядычным друку трэба выразна прадстаўляць патрэбы як мясцовага, так і паўсюднага касцёла, паказваць сэнс і значнасць святарскай паслугі, у якой вялікія цяжкасці спалучаны з вялікай радасцю, і праз якую перадусім, як вучаць айцы сабору, можна даць Хрысту найвышэйшы доказ любові. Раздзел 3. Жыццё прэзбітараў. Пакліканне прэзбітараў да дасканаласці. Праз сакрамент пасвячэння прэзбітары прыпадабняюцца да Хрыста святара, як слугі галавы, каб, будучы супрацоўнікамі біскупскага стану, будаваць і ствараць яго цела, якім ёсць касцёл. Ужо ў кансэкрацыі хросту яны атрымалі, як і ўсе хрысціяне, знак і дар такога вялікага паклікання і ласкі, каб нават у чалавечай слабасці яны маглі і былі абавязаны імкнуцца да дасканаласці, паводле слоў пана: «Будьце дасканалымі, як дасканалы Айцец ваш нябесны». Да гэтай дасканаласці святары асабліва абавязаны імкнуцца, бо яны пасвячаныя Богу новым чынам у момант прыняцця пасвячэння, сталі жывымі прыладамі Хрыста, вечнага святара, каб працягваць у часе яго цудоўную справу, праз якую ён сваёй моцай з вышыні аднавіў усё чалавецтва. Паколькі кожны святар уласцівым яму чынам увасабляе самога Хрыста, ён адораны таксама асаблівай ласкай, каб, служачы даручанаму яму люду і ўсяму Божаму народу, яму было лягчэй імкнуцца да дасканаласці таго, каго ён прадстаўляе, і каб слабасць чалавечага цела была вылічанага святасцю таго, хто стаў для нас найвышэйшым святаром, святым, нявінным, беззаганным, адлучаным ад грэшнікаў. Хрыстус, якога Айцец асвяціў, гэта значыць кансакраваў і паслаў у свет, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках, увайшоў праз муку ў сваю хвалу. Такім жа чынам і прэзбітары, кансакраваныя намашчэннем Духа Святога і пасланыя Хрыстом, утаймоўваюць у сабе ўчынкі цела і цалкам аддаюцца служэнню людзям, дзякуючы чаму могуць узрастаць у святасці, якой былі адораны ў Хрысце, пакуль не стануць дасканалымі мужамі. Так, выконваючы паслугу духаў і справядлівасці, прэзбітары умацоўваюцца ў духоўным жыцці, калі толькі выказваюць паслухмянасць Хрыстоваму духу, які іх ажыўляе і вядзе. Дзякуючы самім штодзённым сакральным дзеянням, а таксама праз усё сваё служэнне, якое выконваюць у еднасці з біскупам і прэзбітарамі, яны ідуць да дасканаласці жыцця. Сама святасць прэзбітараў значна спрыяе плённаму выкананню іх паслугі. Хоць Божая ласка можа здзяйсняць справу збаўлення праз пасрэдніцтва нягодных распарадчыкаў, аднак звычайна Бог жадае паказваць свае цудоўныя справы праз тых, хто быў больш паслухмяны натхненнем і кіраўніцтву Духа Святога, і хто можа з увагі на сваё цеснае з'яднанне з Хрыстом і святасць жыцця сказаць разам з апосталам: «Ужо не я жыву, а жыве ва мне Хрыстус».
Таму гэты святы сабор для дасягнення сваіх пастырскіх мэтаў унутранага аднаўлення касцёла, распаўсюджвання Евангелія па ўсім свеце і ўстанаўлення дыялогу з сучасным светам настойліва заахвочвае ўсіх святароў, каб пры дапамозе адпаведных сродкаў, што рэкамендуе касцёл, яны няспынна імкнуліся да штораз большай святасці, дзякуючы якой яны б станавіліся з кожным днём штораз лепшымі прыладамі ў служэнні ўсяму Божаму народу. Прэзбітары змогуць дасягнуць святасці адпаведным для іх чынам, калі будуць аддана і нястомна выконваць свае абавязкі ў Хрыстовым духу. З'яўляючыся слугамі Божага Слова, няхай штодзённа чытаюць і слухаюць Божае Слова, якому павінны вучыць іншых. А калі імкнуцца самі яго прыняць, то будуць з кожным днём усё больш дасканалымі вучнямі Пана, паводле слова апостола Паўла, скіраваных да Цімафея. Аб гэтым клапаціся, гэтаму ў сябе прысвячай, каб твой поступ быў відавочны для ўсіх. Зважай на сябе і на навучанне, трывай у гэтым, бо робячы так і самога сябе збавіш, і тых, хто цябе слухае. Шукаючы больш адпаведнага спосабу пераказу іншым рэчаў, якія былі прадметам іх кантэмпляцыі, яны будуць больш глыбока адчуваць невычэрпнае багацце Хрыста і шматгранную Божую мудрасць. Памятаючы, што Пан ёсць тым, хто адкрывае сэрцы, і што не ад іх, але з Божай моцы паходзіць перамога, у пераказванні слова яны будуць больш цесна яднацца з Хрыстом-настаўнікам і дазволяць, каб ягоны дух вёў іх. Так, яднаючыся з Хрыстом, яны ўдзельнічаюць у любові Бога, таямніца якой, утоеная спрадвеку, была аб'яўлена ў Хрысце. Прэзбітары, як святыя распарадчыкі, асабліва ў ахвяры святой імшы, замяняюць асаблівым чынам самога Хрыста, які ахвяраваў сябе як жертву для асвячэння людзей. Таму яны заахвочваюцца наследаваць тое, што здзяйсняюць, бо адзначаючы таямніцу смерці Пана, яны павінны імкнуцца праз утаймаванне вызваліць свае члены ад загану і пажадлівасці. У таямніцы эўхарыстычнай ахвяры, у якой святары выконваюць свой галоўны абавязак, няспынна здзяйсняецца справа нашага адкуплення. І таму ім вельмі рэкамендуецца цэлебраваць яе штодзённа. Яна з'яўляецца дзеяннем Хрыста і яго касцёла, нават калі вернікі не прысутнічаюць на ёй. Таму, калі прэзбітары яднаюцца з дзеяннем Хрыста святара, штодня цалкам ахвяруюць сябе Богу і, кормячыся целам Хрыста, шчыра ўдзельнічаюць у любові таго, хто дае сябе вернікам як ежу. Таксама пры ўдзяленні сакраментаў яны яднаюцца з намерам і любоўю Хрыста. Робяць гэта асабліва тады, калі сведчаць пра гатоўнасць быць распарадчыкамі сакраменту пакаяння кожны раз, калі вернікі разумна просяць аб гэтым. У чытанні Божага афіца яны даюць свой голас касцёлу, які трывае ў малітве ад імя ўсяго чалавечага роду разам з Хрыстом, які заўсёды жыве, каб заступацца за нас. Кіруючы Божым народам і будучы ягонымі пастырамі, захвочаныя любоўю добрага пастыра аддаваць жыццё сваё за сваіх авечак, прэзбітары гатовы нават да найвялікшай ахвярнасці, наследуючы прыклад святароў, якія не вагаліся таксама і ў наш час аддаваць сваё жыццё. Будучы настаўнікамі веры і маючы адвагу ўвайсці праз кроў Езуса ў святое месца, яны прыступаюць да Бога са шчырым сэрцам і ў паўнаце веры. Маючы моцную надзею наконт сваіх вернікаў, яны могуць суцяшаць тых, хто знаходзіцца ва ўсялякім уціску, тым суцяшэннем, якое самі атрымліваюць ад Бога. Як кіраўнікі супольнасці яны захоўваюць аскезу, уласцівую пастырам, адмаўляюцца ад уласных выгодаў, шукаюць не сваёй карысці, але таго, што служыць усім, каб усе былі збаўлены. Яны заўсёды ідуць наперад да больш дасканалага выканання пастырскай справы, і дзе гэта неабходна, гатовыя выйсці на новыя шляхі пастырства пад кіраўніцтвам духа любові, які вее дзе хоча. Паколькі ў сучасным свеце ёсць шмат абавязкаў, якія людзі павінны выконваць, і столькі розных праблем, якія іх непакояць, якія часта яны павінны неадкладна вырашаць, то нярэдка ўзнікае небяспека разгубленасці ў такой вялікай разнастайнасці спраў. Таксама прэзбітары, занятыя і заклапочаныя шматлікімі абавязкамі свайго стану, могуць з трывогай задаваць сабе пытанне, як спалучыць сваё ўнутранае жыццё са знешняй дзейнасцю. І гэтага адзінства жыцця не можа стварыць ні выключна знешні парадак у пастырскіх дзеяннях, ні самое здзяйсненне пабожных практык, хоць яно і падтрымлівала б гэтае адзінства.
Аднак прэзбітары могуць яго будаваць, наследуючы ў выкананні сваёй паслугі Хрыста Пана, спажыткам якога было здзяйсненне волі таго, хто яго паслаў, каб выканаць ягоную справу. Хрыстус, каб няспынна здзяйсняць праз касцёл волю Айца ў свеце, дзейнічае праз пасрэдніцтва сваіх слугаў, і таму застаецца заўсёды пачаткам і крыніцай еднасці іх жыцця. Таму прэзбітары дасягаюць еднасці свайго жыцця, яднаючыся з Хрыстом у пазнанні волі Айца і ў ахвяраванні сябе за даручаны ім статак. Так, увасабляючы добрага пастыра праз само выкананне пастырскай любові, яны знойдуць повязь святарскай дасканаласці, якая лучыць у адно іх жыццё і дзейнасць. Гэтая пастырская любоў вынікае галоўным чынам з эўхарыстычнай ахвяры, якая застаецца асяродкам і коранем усяго жыцця прэзбітара. Таму тое, што здзяйсняецца на ахвярным алтары, Дух Святара імкнецца аднавіць у сабе. Але гэта магчыма толькі тады, калі самі святары будуць праз малітву больш глыбока пранікаць у таямніцы Хрыста. Каб умець у канкрэтных справах практыкаваць еднасць свайго жыцця, прэзбітары павінны разважаць над усімі сваімі справамі, выпрабоўваючы, якая воля Божая, а менавіта ці гэтыя справы згодныя з прынцыпамі евангельскай місіі касцёла. Вернасць Хрысту нельга аддзяліць ад вернасці яго касцёлу. Таму, каб прэзбітары не распачыналі дарэмнае спаборніцтва, пастырская любоў патрабуе ад іх, каб яны заўсёды працавалі ў цеснай еднасці з біскупам і іншымі братамі ў святарстве. Так паступаючы, прэзбітары знойдуць еднасць свайго жыцця ў самой еднасці місіі касцёла і такім чынам з'яднаюцца са сваім Панам, а праз яго з Айцом у Духу Святым, каб напоўніцца суцяшэннем і мець у дастатку радасць. Асаблівыя духоўныя патрабаванні ў жыцці прэзбітара. Сярод цнотаў, якія найбольш неабходны для здзяйснення паслугі прэзбітараў, трэба назваць такую гатоўнасць духу, дзякуючы якой яны заўсёды гатовы шукаць не сваёй волі, але волі таго, хто іх паслаў. Боская справа, для выканання якой былі пакліканы Духам Святым, пераўзыходзіць усе чалавечыя сілы і усялякую чалавечую мудрасць, бо слабое свету выбраў Бог, каб асароміць моцных. Сапраўдны хрыстовы слуга, усведамляючы сваю слабасць, працуе ў пакоры, выхоўваючы ў сабе тое, што мілае Богу, а таксама, як бы звязаны Духам Святым, кіруецца ва ўсім воляй таго, хто хоча збавіць усіх людзей. Гэтую волю ён можа адкрываць і выконваць у штодзённым жыцці, калі з пакораю будзе служыць усім, хто быў яму даручаны Богам у давераным яму заданні, а таксама ў шматлікіх падзеях свайго жыцця. Святарская паслуга, будучы служэннем самого касцёла, не можа быць здзейснена інакш, як толькі ў іерархічнай супольнасці ўсяго цела. Таму пастырская любоў натхняе прэзбітараў, якія працуюць у гэтай супольнасці, прысвячаць сваю волю праз паслухмянасць служэнню Богу і братам, прымаючы і выконваючы ў духу веры наказы і распараджэнні найвышэйшага пантыфіка і свайго біскупа, а таксама іншых настаяцеляў, усё больш ахвотна аддаючы і прысвячаючы сябе каму-небудзь даручанаму ім заданню, нават найбольш сціпламу і менш значнаму. Такім чынам яны захоўваюць і ўмацоўваюць неабходную еднасць у паслузе разам са сваімі братамі, асабліва з тымі, каго Пан устанавіў бачнымі кіраўнікамі свайго касцёла, і супрацоўнічаюць у будаўніцтве хрыстовага цела, якое ўзрастае ва ўсялякай повязі ўзаемных паслуг. Гэтая паслухмянасць, якая вядзе да сталай свабоды сыноў Божых, паводле сваёй натуры патрабуе, каб прэзбітары, натхнёныя любоўю, у выкананні сваіх абавязкаў разважліва шукалі новых шляхоў дзеля большага дабра касцёла, мужна выступалі са сваёй ініцыятывай і выразна прадстаўлялі патрэбы даручанага ім статку, заўсёды будучы гатовымі падпарадкавацца тым, хто выконвае галоўнае заданне ў кіраўніцтве Божым касцёлам. Праз пакору, адказную дабравольную паслухмянасць прэзбітары прыпадабняюцца да Хрыста, адчуваючы ў сабе тое, што і ў Хрысце Езусе, які выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, будучы паслухмяным ажно да смерці, і праз гэтую паслухмянасць перамог і адкупіў непаслухмянасць Адама, як сведчыць апостал. Як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі.
Дасканалае і пастаяннае ўстрыманне, якое раіць Хрыстус дзеля нябеснага валадарства, якое на працягу стагоддзяў, а таксама і ў наш час многія хрысціяне ахвотна прымаюць і хвалебна захоўваюць, заўсёды лічылася ў касцёле асабліва важным для святарскага жыцця. Яно з'яўляецца знакам, а таксама імпульсам пастырскай любові і асаблівай крыніцай духоўнай плоднасці ў свеце. Канешне, яно не патрабуецца паводле самой натуры святарства, як гэта бачна з практыкі ранняга касцёла і традыцыі ўсходніх касцёлаў, дзе акрамя тых, хто з дару ласкі з усімі біскупамі выбірае захаванне цэлібату, ёсць таксама вельмі заслужаныя жанатыя прэзбітары. Таму, калі гэты святы сабор прапануе для духавенства касцёльны цэлібат, ён цалкам не намераны змяняць гэтую дысцыпліну, якая законна дзейнічае ва ўсходніх касцёлах. Усіх, хто ў сужэнстве прыняў прэзбітэрат, ён з вялікай любоўю заахвочвае, каб, трываючы ў святым пакліканні, цалкам і велікадушна надалей прысвячалі сваё жыццё даручанай ім аўчарні. Цэлібат з многіх прычын павядае святарству, бо ўся місія святара прысвечана служэнню новаму чалавецтву, якое Хрыстус, пераможца смерці, абуджае праз Духа Святога ў гэтым свеце, якое мае свой пачатак не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога. Праз дзявоцтва або цэлібат, якія захоўваюцца дзеля нябеснага валадарства і праз якія прэзбітары прысвячаюцца Хрысту паводле новых і выключных матываў, лягчэй непадзельным сэрцам ісці за ім і з большай свабодай у ім і праз яго прысвячаць сябе служэнню Богу і людзям, а таксама актыўней служыць яго валадарству і справе надпрыроднага адраджэння. Прэзбітары становяцца такім чынам больш здатнымі прыняць шырэйшае айцоўства ў Хрысце. Так яны вызнаюць перад людзьмі, што жадаюць непадзельна прысвяціць сябе даручанаму ім заданню, а менавіта яднаць вернікаў з адным мужам і прадстаўляць іх Хрысту як цнатлівую дзеву, узгадваючы таямнічае сужэнства, устаноўленае Богам, якое ў будучыні павінна аб'явіцца ў поўні, і праз якое касцёл мае адзінага абранніка – Хрыста. Урэшце, яны становяцца жывым знакам таго будучага свету, прысутнага ўжо праз веру і любоў, у якім сыны ўваскрашэння не выходзяць замуж і не жэняцца. Таму на падставе таямніцы Хрыста і яго місіі цэлібат, які спачатку толькі рэкамендаваўся святарам, быў пазней у лацінскім касцёле прадпісаны правам для ўсіх, хто атрымліваў сакрамент пасвячэння. Дадзены святы сабор зноў прызнае і пацвярджае гэтае распараджэнне адносна тых, хто прызначаны да прэзбітарату. Маючы надзею ў Духу Святым, ён верыць, што дар цэлібату, які так адпавядае святарству новага запавету, шчодра ўдзяляецца айцом, калі тыя, хто ўдзельнічае ў святарстве Хрыста праз сакрамент пасвячэння, а таксама ўвесь касцёл будуць пакорліва і вытрывала гэты дар выпрошваць. Святы сабор заахвочвае таксама ўсіх прэзбітараў, якія свабодна і дабравольна, спадзяючыся на Божую ласку, прынялі святы цэлібат на ўзор Хрыста, каб усёй душой і ўсім сэрцам, далучыўшыся да яго і верна трываючы ў гэтым стане, яны прызналі яго цудоўным дарам, які быў дадзены айцом і які так выразна ўсхваляецца Панам. А таксама, каб яны памяталі пра вялікія таямніцы, якія ён азначае і здзяйсняе. Чым больш дасканалае ўстрыманне многіх людзей у сучасным свеце лічыцца немагчымым, тым з большай пакорай і вытрываласцю няхай прэзбітары разам з касцёлам выпрошваюць ласку вернасці, якая заўсёды даецца тым, хто просіць, выкарыстоўваючы ўсялякія сродкі, звышнатуральныя і натуральныя, якія даступны ўсім. Перш за ўсё яны павінны трымацца аскетычных нормаў, якія пацверджаны вопытам касцёла і сёння з'яўляюцца не менш неабходнымі. Таму святы сабор заклікае не толькі святароў, але і ўсіх вернікаў цаніць гэты каштоўны дар святарскага цэлібату і прасіць Бога, каб ён сам заўсёды шчодра ўдзяляў гэты дар свайму касцёлу. Праз сяброўскія і братэрскія адносіны паміж сабою і з іншымі людзьмі прэзбітары маюць магчымасць навучыцца паважаць чалавечыя каштоўнасці і ацэньваць створаныя даброты як Божы дар. Аднак, знаходзячыся ў свеце, яны заўсёды павінны ведаць, што, паводле слоў нашага Пана і настаўніка, яны не са свету. Таму, карыстаючыся светам так, як бы ім не карысталіся, яны дойдуць да той свабоды, дзякуючы якой вызваленыя ад усялякага неўпарадкаванага клопату, яны будуць здольнымі слухаць Божы голас у штодзённым жыцці.
З гэтай свабодай і здольнасці нараджаецца духоўнае распазнанне, дзякуючы якому фарміруюцца правільныя адносіны да свету і зямных дабротаў. Гэтыя адносіны вельмі важныя для прэзбітэраў, бо місія касцёла здзяйсняецца ў свеце, і створаныя даброты абсалютна неабходныя для асабовага развіцця чалавека. Таму яны павінны быць удзячныя за ўсё, што дае ім нябесны Айцец для правільнага жыцця. Аднак яны павінны ацэньваць у святле веры ўсё, з чым сустракаюцца, каб вучыцца належнаму выкарыстанню дабротаў згодна з Божай воляй і адкідваць тое, што перашкаджае іх місіі. Святары, часткай і лёсам якіх з'яўляецца менавіта Пан, павінны выкарыстоўваць зямныя даброты выключна з той мэтай, для якой паводле вучэння Хрыста Пана і наказаў касцёла яны прызначаюцца. Касцёльнымі дабротамі ў сціслым значэнні гэтага слова святары павінны распараджацца згодна з натурай гэтых дабротаў і паводле касцёльных прадпісанняў пры дапамозе дасведчаных свецкіх людзей, наколькі гэта магчыма, і прызначаць гэтыя даброты заўсёды для тых мэтаў, дзеля дасягнення якіх касцёлу можна мець зямныя даброты, а менавіта для годнай цэлебрацыі Божага культу, для забеспячэння адпаведнага ўтрымання духавенства, а таксама для выканання спраў апостальства і міласэрнасці, асабліва ў адносінах да патрабуючых. Няхай святары і біскупы пры захаванні мясцовага права выкарыстоўваюць сродкі, атрыманыя за спаўненне якой-небудзь касцёльнай функцыі, перш за ўсё для свайго адпаведнага ўтрымання і здзяйснення абавязкаў свайго стану. Усё ж лішняе няхай прызначаюць на карысць касцёла або на справы міласэрнасці. Няхай не лічаць касцёльную пасаду крыніцай заробку і не выкарыстоўваюць даходаў, якія з яе паходзяць дзеля павелічэння асабістай маёмасці. Таму святары не павінны цалкам прывязвацца да багацця, але пазбягаць усялякай хцівасці і старанна ўстрымлівацца ад усялякага віду гандлю. Больш за тое, яны заахвочваюцца да дабравольнага і практыкавання ўбоства, праз якое яны больш выразна прыпадабняюцца да Хрыста і становяцца больш здольнымі да святога служэння. Хрыстус, будучы багатым, дзеля нас стаў убогім, каб праз яго ўбоства мы сталі багатымі. Услед за ім апосталы ўмеюць жыць як у дастатку, так і ў нястачах. Пацвердзілі сваім прыкладам, што дарма атрыманы ад Бога дар трэба дарма даваць. Аднак і пэўнае супольнае выкарыстанне рэчаў па прыкладзе супольнасці і дабротаў, якая вядома ў гісторыі ранняга касцёла, найлепш пракладвае дарогу да пастырскай любові. Дзякуючы такому спосабу жыцця прэзбітары могуць хвалебна практыкаваць дух убоства, перададзены Хрыстом. Пад кіраўніцтвам Духа Пана, які намасціў збаўцу і паслаў яго абвяшчаць Евангелле ўбогім, прэзбітары і біскупы павінны пазбягаць усяго, што магло б нейкім чынам адпіхнуць ад іх убогіх, і апярэджваючы іншых вучняў Хрыста, яны павінны пазбягаць усялякай празмернасці ў сваіх рэчах. Сваё жыллё няхай уладкоўваюць так, каб яно было даступным для ўсіх, і каб ніхто і ніколі, таксама вельмі ўбогі, не баяўся яго наведаць. Забеспячэнне жыцця прэзбітараў. Для таго, каб развіваць ва ўсіх жыццёвых акалічнасцях еднасць з Хрыстом, прэзбітары, акрамя сумленнага выканання сваёй паслугі, маюць у распараджэнні агульныя і адмысловыя новыя традыцыйныя сродкі, якія Дух Святы ніколі не пераставаў даваць Божаму народу, якія касцёл рэкамендуе, а нават часам загадвае для асвячэння сваіх членаў. Сярод усіх духоўных сродкаў першае месца займаюць тыя чыны, дзякуючы якім хрысціяне кормяцца Божым словам на падвойнай гасціне – святога Пісання і Эўхарыстыі. Усе ведаюць, якім важным для асвячэння прэзбітараў з'яўляецца частае і стараннае іх выкарыстанне. Распарадчыкі сакраментальнай ласкі вельмі цесна яднаюцца з Хрыстом збаўцам і пастырам праз плённае прыняцце сакраментаў, асабліва праз сакрамент пакаяння, да якога яны рыхтуюцца на падставе штодзённага рахунку сумлення, вельмі неабходнага для навяртання сэрца да любові Айца міласэрнасці. У святле веры, што жывіцца чытаннем Божага Слова, яны могуць пільна даследаваць знакі Божай волі і дзеяння ягонай ласкі ў розных падзеях жыцця і такім чынам станавіцца з дня ў дзень усё больш гатовымі выконваць сваю місію, прынятую ў Духу Святым. Цудоўны прыклад гэтай гатоўнасці яны маюць заўсёды ў благаслаўлёнай Дзеве Марыі, якая пад кіраўніцтвам Духа Святога аддала сябе цалкам таямніцы адкуплення людзей. Няхай яе, як маці найвышэйшага і вечнага святара, каралеву апосталаў,
А таксама як апірышча сваёй місіі, прэзбітары славяць і любяць сыноўняй пабожнасцю. Каб верна выконваць сваю паслугу, яны павінны клапаціцца пра штодзённую размову з Хрыстом Панам, праз наведванне святыні і асабістае ўшанаванне Найсвяцейшай Еўхарыстыі. Яны павінны ахвотна прысвячаць час на духоўныя практыкаванні і высока цаніць духоўнае кіраўніцтва. Розным чынам, асабліва праз выпрабаваную мысленную малітву і іншыя формы малітвы, якія дабравольна выбіраюць, прэзбітары павінны шукаць і старанна выпрошваць у Бога той дух сапраўднага пакланення, дзякуючы якому разам з даручаным ім народам яны будуць цесна яднацца з Хрыстом, пасрэднікам новага запавету, і таму, як усыноўленыя дзеці ўсклікаюць «Абба, Ойча». Падчас святога абраду пасвячэння біскуп заклікае прэзбітараў быць сталымі ў ведах, каб іх настаўленне было духоўным лекам для Божага народу. Веды святога распарадчыка павінны быць святымі, бо ўзяты са святой крыніцы і скіраваны да святой мэты. Перадусім яны чэрпаюцца з чытання святога пісання і разважання над ім, але плённай дапамогай з'яўляецца таксама вывучэнне твораў, айцоў і доктараў касцёла, а таксама іншых помнікаў традыцыі. Больш за тое, каб належна адказаць на праблемы сучасных людзей, прэзбітары павінны добра ведаць дакументы настаўніцкага інстытута касцёла, асабліва сабораў і рымскіх пантыфікаў, а таксама парады найлепшых і прызнаных тэолагаў. Паколькі ў наш час чалавечая культура, а таксама сакральныя дысцыпліны робяць значныя поступы, прэзбітары павінны адпаведна і няспынна паглыбляць свае веды пра Божыя людскія справы, каб такім чынам падрыхтавацца да больш плённага дыялогу са сваімі сучаснікамі. Каб прэзбітары маглі бесперашкодна набываць веды і больш плённа пазнаваць метады евангелізацыі і апостальства, трэба з вялікім клопатам, згодна з умовамі кожнай тэрыторыі, забяспечыць іх неабходнымі дапаможнымі сродкамі, арганізоўваць курсы, кангрэсы, ствараць асяродкі, прызначаныя для вывучэння метадаў пастырства, закладаць бібліятэкі і арганізоўваць адпаведнае кіраванне працэсам навучання пры дапамозе адпаведных асоб. Акрамя гэтага, няхай біскупы кожны паасобку або разам імкнуцца да таго, каб усе іх прэзбітары ў вызначаны час, асабліва на працягу некалькіх гадоў пасля пасвячэння, маглі ўдзельнічаць у курсах, якія б дапамаглі ім больш поўна пазнаць і навучыцца метадам пастырства і набыць тэалагічныя веды, а таксама ўмацаваць іх духоўнае жыццё і абмяняцца з братамі вопытам апостальства. Гэтымі і іншымі адпаведнымі сродкамі трэба таксама падтрымліваць з асаблівым клопатам новапрызначаных пробашчаў і тых, хто прысвячае сябе новым пастырскім справам, а таксама тых, хто пасланы працаваць у іншыя дыяцэзіі або краіны. Нарэшце, няхай біскупы клапоцяцца пра тое, каб некаторыя прэзбітары прысвячалі сябе больш глыбокаму вывучэнню тэалагічных дысцыплін, каб дзякуючы гэтаму заўсёды хапала настаўнікаў, здольных вывучыць клерыкаў, каб іншыя святары і вернікі мелі дапамогу ў здабыванні неабходных ім ведаў, і каб у святых дысцыплінах яны знаходзілі падтрымку для нармальнага развіцця, якое для касцёла так неабходна. Прэзбітары, адданыя Божаму служэнню, у выкананні даручанай ім улады, вартыя таго, каб атрымаць справядлівую ўзнагароду, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. А таксама Пан пастанавіў, каб тыя, хто абвяшчае Евангелля, з Евангелля жылі. Таму, калі прэзбітары не маюць справядлівай ўзнагароды, самі вернікі, паколькі для іх дабра працуюць прэзбітары, маюць сапраўдны абавязак паклапаціцца пра тое, каб забяспечыць ім неабходныя сродкі для праўдзівага і годнага жыцця. Біскупы павінны нагадваць вернікам пра гэты іхні абавязак і клапаціцца ці то кожны паасобку для сваёй дыяцэзіі, ці лепш разам для агульнай тэрыторыі, каб былі ўстаноўлены нормы належнага забеспячэння тых, хто ў служэнні Божаму народу выконвае або выконваў нейкае заданне. Узнагарода, якую хтосьці атрымлівае, павінна быць, улічваючы характары задання, акалічнасці месца і часу, прынцыпова аднолькавы для ўсіх, хто знаходзіцца ў такой жа сітуацыі. Павінна адпавядаць іх стану і дазваляць ім не толькі даваць узнагароду тым, хто прысвячаецца служэнню прэзбітара, але таксама аказваць асабістую падтрымку патрабуючым. Гэтую паслугу на карысць убогіх касцёл заўсёды вельмі шанаваў ужо з самых ранніх часоў. Узнагарода павінна быць такой, каб прэзбітары маглі мець належны і дастатковы штогадовы адпачынак, а біскупы павінны клапаціцца пра тое,
каб прэзбітары маглі ім карыстацца. Аднак абавязак, які выконваюць святыя распарадчыкі, мае першаснае значэнне. Таму гэтак званую сістэму бенефіцыяў трэба ліквідаваць або прынамсі рэфармаваць, каб частка, якую прыносяць бенефіцыі, гэта значыць права мець даходы з датацый, звязаных з пасадай, лічылася другаснай. Юрыдычна першае месца павінна адводзіцца самой касцёльнай пасадзе, якой у сваю чаргу лічыцца кожны пастаянны абавязак, што выконваецца для духоўнай мэты. Трэба заўсёды памятаць пра прыклад вернікаў ранняга Іерусалімскага касцёла, у якім усё было супольнае і раздавалася кожнаму паводле патрэбы ягонай. Таму вельмі важна, каб прынамсі ў краінах, у якіх утрыманне духавенства цалкам або ў большай ступені залежыць ад ахвяраванняў вернікаў, такія сродкі збіраліся ў нейкай дыяцэзіяльнай установе, якой кіруе біскуп пры дапамозе выбраных святароў, а дзе гэта было б карысным таксама свецкіх людзей, кампетэнтных у гаспадарчых справах. Акрамя гэтага, пажадана, каб, наколькі гэта магчыма, у паасобных дыяцэзіях або краінах быў створаны агульны маёмасны фонд, дзякуючы якому біскупы маглі б выканаць свае абавязацельствы адносна асоб, якія служаць касцёлу, і задаволіць розныя патрэбы дыяцэзій. Дзякуючы гэтаму фонду больш багатыя дыяцэзіі таксама маглі б дапамагаць бяднейшым, каб з багацця адных маглі быць запоўнены недахопы іншых. Гэты агульны маёмасны фонд трэба стварыць перадусім за лік сродкаў, якія ахвяруюць вернікі, але таксама і на падставе іншых крыніц, якія юрыдычна трэба акрэсліць. У краінах, дзе сацыяльная апека духавенства не арганізавана належным чынам, канферэнцыі біскупаў павінны паклапаціцца, зважаючы заўсёды на касцёльнае і дзяржаўнае права, каб існавалі або дыяцэзіяльныя установы, спалучаныя паміж сабою, або установы, створаныя адразу для некалькіх дыяцэзій, або адно аб'яднанне, заснаванае для ўсёй тэрыторыі, якія павінны пад наглядам іерархіі і ў дастатковай ступені забяспечыць адпаведныя патрэбы і гэтак званую медыцынскую апеку, а таксама належнае ўтрыманне прэзбітараў, якія хварэюць, няздольныя працаваць або пажылыя. Святары ў духу салідарнасці са сваімі братамі, спачуваючы ім у цярпеннях, павінны падтрымліваць заснаваную установу, памятаючы, што дзякуючы ёй яны не павінны клапаціцца пра свой будучы лёс, і што могуць лепш і цалкам у духу Евангелля практыкаваць убоства і збаўленне душ. Тыя, каго гэта датычыць, павінны старацца ўстанавіць сувязь паміж гэтымі установамі ў розных краінах, каб яны такім чынам атрымалі большую моц і больш распаўсюджваліся. Заканчэнне і заклік. Святы сабор, памятаючы пра радасць святарскага жыцця, не можа таксама не бачыць цяжкасцяў, якія маюць прэзбітары ва ўмовах сучаснага жыцця. Ведае таксама, што вельмі змяняюцца эканамічныя і сацыяльныя ўмовы, а нават звычаі людзей, што вельмі змяняецца ў ацэнцы людзей іерархія каштоўнасцяў. Таму слугі касцёла, а часам нават вернікі адчуваюць сябе як бы чужымі ў гэтым свеце, шукаючы з трывогаю адпаведных сродкаў і слоў, якімі памаглі з імі дамовіцца. Новыя перашкоды для веры, уяўная непатрэбнасць выконваемай працы, а таксама балючая самотнасць, якую адчуваюць, можа іх прывесці да небяспечнай роспачы. Аднак Бог так палюбіў гэты свет, які сёння даручаецца любові і паслузе пастыраў касцёла, што сына свайго адзінароднага выдаў за яго. І сапраўды, гэты свет, абцяжараны шматлікімі грахамі, але надзелены немалымі магчымасцямі, дае касцёлу жывыя камяні, якія служаць будове жылля Бога ў духу. Той жа Дух Святы пабуджае касцёл адкрываць новыя шляхі, што вядуць да сучаснага свету, падказвае таксама і падтрымлівае адпаведнае дастасаванне да яго святарскай паслугі. Няхай прэзбітары памятаюць пра тое, што ў выкананні працы яны ніколі не застаюцца адны, але абапіраюцца на моц усімагутнага Бога. Вызнаючы веру ў Хрыста, які паклікаў іх да ўдзелу ў сваім святарстве, няхай прысвячаюць сябе з поўным даверам сваёй паслузе, ведаючы, што Бог мае моц павялічыць у іх любоў. Няхай таксама памятаюць, што спадарожнічаюць ім браты ў святарстве, а таксама вернікі ўсяго свету. Усе прэзбітары супрацоўнічаюць у рэалізацыі збаўчага Божага плану, а менавіта таямніцы Хрыста, укрытай спрадвеку ў Богу, якая толькі паволі даходзіць да канца пры супрацоўніцтве розных паслуг дзеля будавання хрыстовага цела, перш чым здзейсніцца мера яго веку. Паколькі
Усе гэтыя рэчы, схаваныя з Хрыстом у Богу, яны могуць быць здзейснены толькі праз веру. Таму неабходна, каб кіраўнікі Божага народу трывалі ў веры, наследуючы прыклад вернага Абрагама, які праз веру паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. І сапраўды, распарадчык Божых таямніц можа быць параўнаны з чалавекам, які сее на раллі, пра якога Пан сказаў: «І спіць, і ўстае ноччу і днём, а як зерне ўзыходзіць і расце, ён не ведае». Пан Езус, які сказаў: «Майце надзею, я перамог свет», не абяцаў свайму касцёлу на зямлі дасканалай перамогі. Аднак святы сабор радуецца, што зямля, засеяная зернем Евангелля, прыносіць цяпер плён у многіх месцах пад кіраўніцтвам Духа Пана, які напаўняе свет і які ў сэрцах многіх святароў і вернікаў абуджае сапраўдны месійны дух. За ўсё гэта святы сабор дзякуе з любоўю прэзбітэрам усяго свету. Таму, хто сілаю, якая дзейнічае ў нас, можа зрабіць непараўнальна больш за ўсё, чаго мы просім або пра што думаем, яму слава ў касцёле і ў Хрысце Езусе. Усё, што абвешчана ў гэтым дэкрэце, у цэлым і паасобку ухвалена айцамі святога сабору. Апостальскай уладай, дадзенай нам Хрыстом, мы разам з дастойнымі айцамі ў Духу Святым зацвярджаем, прымаем, пастанаўляем і загадваем абнародаваць гэтыя саборныя пастановы дзеля Божай хвалы. Рым, у святога Петра, 7 снежня 1965 года. Я, Павел, біскуп каталіцкага касцёла. Гэты тэкст, як і многія іншыя, грунтоўна перапрацоўваўся на працягу сабору. Дакумент быў прадстаўлены на абмеркаванне на 3-й сесіі, абнародаванай 7 снежня 1965 года. Ён зноў пацвярджае тэалагічныя прынцыпы, заснаваныя на сакраменце пасвячэння, паводле якіх святарства разумеецца як служэнне. Святар дзейнічае ад імя Хрыста, аддаючы Богу пашану ў літургічным кульце, абвяшчаючы Евангеліе і развіваючы жыццё веры ў супольнасці. Ён знаходзіцца ў іерархічнай еднасці з біскупам, супрацоўнічае ў ажыццяўленні пастырскіх задач дыяцэзіяльнымі святарамі і не забывае пра патрэбы паўсюднага касцёла. Выконваючы першую умову, неабходную для ажыццяўлення духоўнага служэння ў пакоры і адказнай паслухмянасці, святар, наследуючы Хрыста, імкнецца жыць згодна са сваім пакліканнем да святасці. Захоўвае цэлібат, які ён прымае як Божы дар, свабоду для служэння, знак будучага веку.